У пытанні вайны ва ўкраіне адбыўся новы драматычны паварот, нават не адзін, а некалькі. Найперш моцна павялічылася абстрэл Расіяй украінскіх гарадоў з вялікімі ахвярамі. І другі момант, адміністрацыя ЗША абвінаваціла Украіну ў тым, што менавіта Украіна зрывае пытанне пра замірэнне, пра перамір'е, пра спыненне агню. І гэта можа мець практычныя наступствы ў плане таго, што Злучаныя Штаты спыняць вайсковую падтрымку Украіны. І Украіна, украінскае грамадства, украінская дзяржава можа апынуцца перад вельмі такім цяжкім суворым выклікам. У гэтым вялікая драма, якую перажывае суседні народ. Калі казаць пра ўнутрыпалітычныя працэсы ў Беларусі, то даволі вялікі рэзананс набылі паездкі Александра Лукашэнкі па рэгіёнах. Гэтыя паездкі мелі свае асаблівасці. Лукашенко паехаў у рэгіёны, якія з'яўляюцца ягонай радзімай. Гарадскі пасёлак Копысь, дзе ён нарадзіўся, і Шклоўшчына, Шклоўскі раён, дзе ён пражыў асноўную частку свайго жыцця до таго, як быў выбран прэзідэнтам. Все эти наши поселки городского типа в стране, они идеальны. Их выбирали для жизни людей и строили как положено. Што тут цікавага? Лукашенко аб'явіў, што хоча ператварыць Копысь у паказальную вёску будучага, прататып вёскі будучага. А Шклоўскі раён ён імкнецца ператварыць у абразцова-паказальны раён, які быў бы прыкладам для іншых рэгіёнаў Беларусі. Привести вот так вот в порядок, реанимировать в этом году здесь сделаем. И очень важно, по всей Беларуси будем с этого образца лепить. Гэта ідэя штучна стварыць некія маякі, некія рэгіёны, якія б маглі быць абразцом для іншых і суб'ектаў гаспадарання, і раёнаў, рэгіёнаў. Гэта ідзе з савецкай практыкі, савецкага часу. Лукашенко тут не можа выйсці за межы свайго ўласнага жыццёвага досведу і спрабуе неяк тут стварыць тое, што стваралася ў савецкія часы. И здесь просто тяп-ляп не получится. Почему не получится и не нужно, чтобы получилось? Я уже сказал, вся страна будет копировать этот опыт. Сама ідэя аб тым, што некія штучна створаныя маякі могуць маштабавацца па ўсёй краіне, яна хутчэй утапічная. Бо гэтыя абразцы створаныя штучна за кошт дзяржаўнага бюджэту. У рынкавай эканоміцы гэта не працуе. У рынкавай эканоміцы інвестары ідуць туды, дзе ёсць рэальная магчымасць атрымаць прыбыль, дзе ёсць перспектывы. І дзяржава тут штучным чынам паўплываць на гэты працэс наўрад ці можа, што, дарэчы, і выявілася за гады кіравання Александра Лукашэнкі, таму што укладваюць грошы ў той жа Копысь не першы раз, але яны не прывялі да росквіту гэтага мястэчка. Надо больше жилья. И жилье надо прекратить. Вот взять и прекратить эту бездумную стройку и стягивать людей в крупные города. Таксама мы маем досвед, калі Аршанскі раён спрабавалі зрабіць некі такі раён перадавога досведу, але таксама з гэтага нічога не атрымалася. Таму замест прататыпа будучыні, замест вёскі будучыні мы маем хутчэй некія пацёмкінскія вёскі і больш нічога. Яшчэ адна важная тэма. Пусть это будет 100 тысяч, может быть 120, 150 тысяч этих специалистов. Мы готовы принять их. Гэтая заява Александра Лукашэнкі пра тое, што ў Беларусь прыедуць 150 тысяч пакістанцаў, выклікала вялікі рэзананс і вялікае бурлівае абмеркаванне ў сацыяльных сетках. Беларусы ў асноўным вельмі негатыўна паставіліся да самой гэтай ідэі.
І гэта вельмі паказальна, бо шмат гадоў беларуская, расійская прапаганда расказвала, як у Еўропе дрэнна ад наплыву мігрантаў, што мігранты кашмараць Еўропу, і цяпер як бы Еўропа задыхаецца ад усяго гэтага. Ну і пасля такіх доўгіх гадоў прапагандысцкага дзеяння, калі людзі пачулі, што вось мігранты ў вялікай колькасці 150 000 прыязджаюць у Беларусь, ну зразумела, якая іх рэакцыя. Рэакцыя негатыўная. І тут мы можам неяк казаць пра тое, што ў аўтарытарных рэжымах, у аўтакратыях улада не мае зваротнай сувязі з грамадствам. Таму што ўсе механізмы зваротнай сувязі ліквідаваныя, і ўлада дрэнна разумее, што адбываецца ў грамадстве, якія працэсы, як грамадства, як насельніцтва рэагуе на тыя ці іншыя дзеянні. І таму рэгулярна падстаўляецца, і таму рэгулярна робіць заявы і дзеянні, якія супярэчаць, скажам, уяўленням, каштоўнасцям, настроям большасці беларусаў. Напрыклад, вядома, што ідэя размяшчэння ў Беларусі ядзернай зброі не мае падтрымкі большасці насельніцтва. Думаю, не мае падтрымкі і ідэя размясціць тут расійскія ракеты «Арэшнік», бо Беларусь стане мішэнню для удара ў адказ у выпадку вайны. Ну і вот і чарговы раз пытанне пра з'яўленне вялікай колькасці мігрантаў таксама не атрымала падтрымкі большасці. Ну і тут вельмі цікава, як на гэта рэагуюць улады. А ўлады рэагуюць стандартна рэпрэсіямі. Пачалі арыштоўваць людзей, якія негатыўна каментуюць гэтую ідэю і прымушаюць гэтых ідэй на пакаяльных відэо як бы адмовіцца ад сваіх думак і казаць, што правільна робіць Лукашенко. Улады лепш ведаюць, што трэба рабіць, і таму я маўчу і нічога больш каментаваць не буду. Ну, што ж, стандартная рэакцыя на праблему беларускіх уладаў – гэта рэпрэсіі. Іншых спосабаў нармальна размаўляць з народам улады проста не ўмеюць, не хочуць і не збіраюцца вучыцца.